віручим, Слово Божає хай стане тілом кожним з нас. Зробіть, що вам каже Син, уособьте віручим, Слово Божає хай стане тілом кожним з нас. Серці людям мучить боль і шукають, де єсть Бог. Бетлеємською ноч маті, як нам повторить. Зробіть, що навчи нас будувати, як Богу серці дом. Зробіть, що вам каже Син, уособьте віручим, Слово Божає хай стане тілом кожним з нас. Зробіть, що вам каже Син, уособьте віручим, Слово Божає хай стане тілом кожним з нас. О Марія, Маті Бога, ти не гардиш анікого, хто в недоліті у потребі, звернеться трон твой у небі. О Марія, моли Сина, ти надіян грешних одіна. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Леокадію, Михаїла і усіх померлих сям'ї Гордій. Так само померлих сестри, що зграшив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Пані, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебя, Яки сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе. з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся.
Усемагутны вечны Боже, Ты ўзяў нябесную хвалу цела і душу беззаганнай Панны Марыі, Маці Твайго Сына. Просім Цябе, дапамажы нам заўсёды імкнуцца да неба, каб мы разам з ёю маглі атрымаць удзел у вечным шчасці. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читание книги Апокалипса святого апостола Яна. Адчынілася святыня Бога ў небе, і з'явіўся каўчэг яго, і дзіцё было забрана ад яе да Бога і да ягонага трона, а жанчына уцекла ў пустыню, дзе ёй было падрыхтована месца Богам. І пачуў я голас моцны, які казаў у небе: «Цяпер настала збаўленне і сіла, і валадарэнне Бога нашага, і ўлада Хрыста ягонага». Гэта слова. Послухай і схилі свое вухо, забудь народ свой и дом своего айца. Король прагне твоей пригожости, бо ён твой пан, поклонися ему. Королева стала праворуч тебе. Так і ў Христе все будуть оживлены. Кожны у свой час. Перший Христос. Потым тыя, хто належыць Христусу падчас прыцця ягонага. Канец настане тады, калі ён перадасць валадарства Богу і Айцу, калі знішчыць усялякае панаванне і усялякую ўладу і сілу. Бо трэба, каб ён валадарыў, пакуль не пакладзе ўсіх ворагаў пад ногі свае. Як апошні вораг будзе знішчана смерць, бо ўсё Вітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлоне яе, і напоўнілася Альжбета Духам Святым. І ўсклікнула моцным голасам і сказала: «Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго. Адкуль мне гэта, што маці майго пана прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання твайго загучаў в ушах маіх, узварухнулася з радасці дзіцятка ва ўлоні маім. І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй панам». У тыя дні сказала Марыя: «Велічае душа моя пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім збаўцы. Бо ўзглянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя яго святое. І міласэрнасць яго з пакалення на пакаленне над тымі, хто яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трону, а ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых з нічым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрахаму і яго патомству навекі. І прабыла Марыя ў Альжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў дом свой. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, у сённяшняй літургіі слова у першым чытанні з кнігі Апакаліпсіс чуюць цябе. Будь вялікім, моцным,
пануй над усімі. А Бог у асобе Найсвяцейшай Багародзіцы праслаўляе пакору, вернасць, цішыню сэрца, адданасць, слуханне Слова Божага, скромнасць, пакорнасць. Далей мы чуем, як Бог будзе дзейнічаць: галодных насыціў, багатым з нічым адправіў. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, ганарыстых Бог адкідае. Мае дарагія, і гэта у сённяшні дзень, у сённяшнюю урачыстасць вялікай радасці, таксама пэўны ідэал для нас, пэўная праграма будавання сваёй, якія вартыя ў вачах Бога, за якія Бог прагне узнагароджваць сваіх слуг хвалою неба. Мае дарагія, няхай сёння нашыя сэрцы будуць напоўненыя радасцю, няхай нашыя сэрцы сёння праслаўляюць Бога за дар Найсвяцейшай Багародзіцы і нашай найлепшай маці, якая сёння знаходзіцца ў небе, якая несупынна ўзносіць малітвы за кожнага з нас, ахінаючы нас сваёй малітвай, сваёй апекай і сваёй любоўю. Няхай таксама гэтыя малітвы дапамогуць нам адпаведна зразумець, адкрыць шлях нашага паклікання, адкрыць той план Бога, які Ён у сваёй любові мае для кожнага з нас. Няхай дапамогуць таксама заўсёды крочыць шляхам жыцця, углядаючыся у вышыню і прыгажосць неба, да якога кожны з нас пакліканы. Аман. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Аман. Пра заступніцтва Маці Божай у неба ўзятай узнясём да Айца Нябеснага нашыя пакорныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усім сваім вернікам ён паказваў дарогу да неба. Цябе просім. Молімся за папу Льва XIV, каб яго заўсёды атуляла сваёй апекай Найсвяцейшая Багародзіца, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. У гэты дзень Ты ўзяў на неба маці Твайго Сына. Яна стала пачаткам і вобразам касцёла ў хвале. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення.
Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе, пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. Пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Владарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя да усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Пане, прийди, будь поміж нас у кожний час. Пане, вучив Ти кольки раз, що ми, брати і сестри. Пане, прийди, будь поміж нас у кожний час. Пане, прийди, будь поміж нас у кожний час. Ти на крижі терпів од ран, каб откупить провини. Пане, прийди, будь поміж нас у кожний час. Пане, прийди, будь поміж нас у кожний час. Маті Марію людям дав, шлях през яє до Бога. Пане, прийди, будь поміж нас у кожний час. Пане, прийди, будь поміж подяку
наш Божа Ойча, о владару могутный у небе, за дар святой Евхаристии прими подяку, наш Божа Ойча, о владару могутный у небе. Паведны час. Просім Цябе, благослови прынесеныя Табе плады гэтага года. Збожа, садавіну і гародніну, зёлкі і кветкі, каб яны служылі здароўю людзей і жывёлы. Адары сваю ласкаю усіх, хто іх сеяў, садзіў, вырошчваў і збіраў, а таксама тых, хто будзе іх спажываць. Навучы нас з удзячнасцю дзяліцца атрыманымі ад Цябе дарамі, а калі будзем адыходзіць з гэтага света, няхай нас, якія будзем несці багатыя плады сваіх добрых учынкаў, прывядзе да Цябе Найсвяцейшая Панна Марыя, самы дасканалы плод зямлі, каб мы сталі удзельнікамі Тваёй вечнай хвалы, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy. Яшчэ раз усіх шчыра віншую са святам, прыміце Божае благословенне. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое. О, Пани, Ty наша. Ангел Панський звіставав Панні Марії і зачала Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками.